Волатным целам сваім ён настолькі вялікі, што калі раняць смяротна, і ранены ўкленчыць, трох паляўнічых садзіцца ў яго між рагамі. Скажам, калі б наўздагад я пачаў падбіраць параўнанні, спысы і каркам ягонымі не падабраў бы. Злямчыны клін барады памялом вытыркае з-пад сківец, з позірка зыраць і злосць, і нянавісць, і ярасць. Грыва калматая шчыльна да самых лапатак шыю укрывае, звісаючы ўніз па калені. Можа, магчыма, тут наша падаць параўнанне. Часта ж раўняюць малое з вялікім, як быка з індыкам. Гэта казёл барадаты з нагуленым целам. Вось ён, бізон ваш, што ў нас называецца зубрам. Кемлівы звер па прыродзе. Напрыклад, цяляты з першага ж дня пераймаюць паводзіны матак. Назіркам дыбуюць за чарадой і на пашы нешта ўжо пыскай вышукваюць, а пасталеўшы, порска выбрыкваць пачнуць, апрабоўваюць рожкі, звера сустрэўшы, ці пеня бамшэлы, гушчары. Дзіву даешся, ні сну ж, ні спачыну не знае. А набіраецца сілы, і колькі цярпення трэба такому, каб стрымліваць жыўчыкі руху. Ходзіць спакойна, і раптам у бегу імклівым ён, як рысак, пралятае праз гала лясное. Проста не верыш вачам, як валодае целам скрытая сіла. Нібы шыбануты прашчою з месца рванецца. Многа нагледзешся рознага ўстатку зубрыным. Непараўнальнымі ўсё ж астаюцца турніры, іх трацякоў-кавалераў з-за нецеляў самак. Юр гэта ў іх супадае з парой лістападу. Кожную восень і недзе мо з тыдзень ці болей цягнецца свята Венеры. І шалы юнацтва з бою бяруцца. У гэту пару насалоды толькі і чуеш, усюды прывабна і млява мыкае пушча. І ў дрыжыках зябкіх дубровы шастаннем стелюць лістоту на шлюбнае ложа. Хто гэта слухаў і бачыў, той скажа напэўна:
Музыка нашых лясоў мілагучнасцю строгай вуху і сэрцу мілей за літаўры і ліры. Нашы лясы і лугавіны прыволі для статкаў звярыных. Там у іх выручка, гуртам за кожнага ў статку. Кожны ж за гурт і за ўсіх, без парадкаў ніякіх. Дужы са слабам улады дзяліцца не стане. Права царова ў чародах на пашы ў спрэчках даў яму вопыт набыты магутнаю сілай. Бой разгарыцца смяротны. У ім пераможа той, хто мацнейшы. Пад сонцам ніводнай хвіліны без барацьбы не было на зямлі і не будзе. Княжацкі ўказ пад пагрозай адказнасці строгай не дазваляе знішчаць ні зубрыцаў, ні моладзь і ашчаджае тым самым багацці лясныя. Скарбы свае нашы людзі на золата нават не прамяняюць. Здаўна іх жыццё навучыла. Нашы лясы – гэта нашых даброт і багацця невычарпальны калодзеж.